Дмитрий Олейнікаў обраны новым кіраўніком Гомельскай абласной арганізацыі Федэрацыі веласіпеднага спорту. На гэтай грамадскай пасадзе ён змяніў Ігара Макушэнку. Наш рэгіён славіцца веласіпедным рухам і дасягненнямі ў гэтым відзе спорту. На Гомельшчыне дзейнічаюць 6 спартыўных школ і 2 вучылішча алімпійскага рэзерву ў Гомелі, Жлобіні, Мазыры, Калінкавіча, Хрэчыцы, Будакашылёўскім раёне. У секцыях займаюцца больш за 500 хлопчыкаў і дзяўчынак. Вобласць ганарыцца такімі заслужанымі майстрамі спорту, як Васіль Кірыенка і Александр Лісоўскі. Маладую змену зараз выхоўваюць некалькі заслужаных трэнераў Рэспублікі Беларусь. Пашырае магчымасці трэніровачнага працэсу новая велабаза ў Гомелі. Сярод планаў на будучыню – аднавіць адкрытыя спаборніцтвы па веласпорце. Іх не было ў Гомелі 2 гады. Во-первых, я ж без колебаний, еще раз скажу, согласился стать председателем Федерации велосипедного спорта, да, то есть Гомельской области. Мне нравится этот вид спорта, я вижу пути его развития. Прекрасно, что вопросы поднимаются, обсуждаются о развитии велосипедного спорта, не только профессионального, но и любительского. Акрамя абмеркавання перспектыў развіцця веласіпеднага спорту ў рэгіёне, адбылося ўзнагароджанне выдатных трэнераў, якія выхавалі мноства спартсменаў-пераможцаў шматлікіх спартыўных форумаў.